Усім прывітанне у эфіры Зміцер Лукашукі. Як звычайна мы абмярковваем падзею Беларусі і за яе межамі, і сёння як звычайна хай і ў крыху незвыклым фармаце, але сустракаемся стабільна і так вось з нашим экспертам, кіраўніком Варшаўскага цэнтра аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук і сябрам вольнай Беларусі Павлом Усавым. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, давайте, может быть, пачнем, ведаеце, с такой любимой тэмы усіх экспертаў і журналістаў апошніх дзён, калі не тыдняў, гэта Трамп і яго заявы. Дакладней, можа быть, праз беларускі аспект мы на гэта паглядзім. Я так разумею, что калі сапраўды спраўдзяцца інфармацыя про тое, што пачаліся нейкія пэўныя перамовы паміж Мінскам і Вашынгтонам, і калі сярод умоваў, якія выстаўляюцца з аднаго і з другога боку, будуць вызваленне палітвязняў і зняццё там ці прыпыненне асобных санкцый, ну пэўных балючых санкцый, я так разумею, для Мінска, размова ідзе пра калій, пра банкі, там яшчэ пра нешта там такое, то вось магчыма пачнецца гэты працэс аслаблення санкцыйнага ўціску. І я так разумею, што гэта будзе тое, за што выступала і вольная Беларусь, то есть это будзе карысна для Беларусі. Знову вяртаемся да гэтай тэмы эфекту санкцый і эфекту перамоваў. Тут варта звярнуць увагу на два важных аспекта. Перш за ўсё, гуманітарны аспект, так, за што ўвесь час і мы выступалі, і у тым ліку і я асабіста. Другі аспект — гэта геапалітычны аспект і ступень уплыву на гуманітарны і на геапалітычны аспект. Ён вельмі разнастайны, і эфект ад такога гуманітарнага збліжэння можа быць большы, чым эфект ад геапалітычнага ўплыву і спробы, напрыклад, адарваць Беларусь ад Расіі. Таму на пачатку давайте скіруем увагу на гуманітарны аспект. Ну, відавочна, нават як бы не хацелі пра гэта казаць прыхільнікі санкцый, яны санкцыі і ціск, абмежаванні, ізаляцыя не ў стане вырашыць хутка і радыкальным чынам сітуацыю з палітычнымі вязнямі. То бок людзі адседжваюць свае тэрміны, выходзяць з вязніцаў хворымі, некаторыя ўвогуле не выходзяць, рэпрэсіі працягваюцца. У аспекце гуманітарным санкцыі не працуюць, як і ў аспекце аслаблення рэжыму Лукашенка у кароткатэрміновай перспектыве. Можна было б казаць пра гады, там 10 год, 15, дэградацыя сістэмы. Так, можа, на перспектыву такая сістэмная ізаляцыя магла б аслабіць эканамічны базіс рэжыма Лукашенка, але наўрад ці гэта прывяло да сур'ёзнай палітычнай, унутрыпалітычнай трансфармацыі, тым больш не прывяло б да вызвалення палітычных вязняў. Ну, давайте возьмем нават тую ж Сірыю. З 2014 году вось пад падтрымкай Расіі рэжым Асада ажыццяўляў унутраныя рэпрэсіі. Там кажа, розныя міжнародныя арганізацыі сведчаць пра сотні забітых, масавых пахаваннях, якія вось зараз адкрываюць. Якім чынам, хаця былі санкцыі, абмежаванні ў дачыненні да рэжыма Асада, негледзячы на гэта, сітуацыя там не змянялася. Унутраная была грамадзянская вайна, увогуле сацыяльная разруха. Толькі пасля таго, як рэжым быў зрынуты, было магчыма вызваленне ўсіх палітычных вязняў. Вайсковага элементу зрынання рэжыма Лукашенка на сённяшні дзень не прадугледжваецца. Ён мог бы існаваць, калі б Украіна перамагла ва вайне, зламала б хрыбет расійскай вайсковай машыне, палітычнай машыне, і потым пры нейкіх добрых умовах, абставінах, пры наяўнасці моцнай вайскова-палітычнай сілы беларускай можна было б увайсці вайсковым чынам, як гэта зрабілі ў Сірыі пры падтрымцы
Турцыі зрынуць рэжым Лукашенка і вызваліць палітычных вязняў. А знову гэта доўгатэрміновая перспектыва. То бок альбо вайсковы элемент уздзеяння на рэжым Лукашенка ці пагроза вайсковага ўздзеяння, ну, альбо трэба шукаць іншыя падыходы, каб вызваліць палітычных вязняў. Ну, адзіны магчымы ў сённяшніх абставінах падыход з улікам неэфектыўнасці ў кароткатэрміновай перспектыве санкцый як элемента вызвалення застаецца нейкія перамовы, нейкі гандаль, абмен, вызваленне палітычных вязняў за частковае зняццё санкцый. Ніхто не кажа, што трэба ўсе санкцыі адразу зняць, плясаць вакол Лукашенка, абдымацца з ім. Частковыя санкцыі выпусціў палітычных вязняў, спыніў рэпрэсіі, добра, зняць все санкцыі з Беларусь калія, ці там з Азота, ці з Нафтана, калі гэта не прадпрыемствы, якія ўключаны ў працэс рэалізацыі вайсковай агрэсіі Расіі, напрыклад, аднаўленне чыгуначнага спалучэння пасажырскага, якое абсалютна пазітыўна адаб'ецца на ўсіх, і на беларусах, і на тых жа паляках. Магчыма, ў некаторай ступені авіаспалучэння, але гэта ўжо там, скажем, якія пытанні, якія санкцыі звязаныя з пытаннямі бяспекі, перш за ўсё Украіны, а якія могуць быць звязаныя выключна з палітычнай размарозкай, ну, павінны вырашыць экспертныя там групы еўрапейскіх краін і такім чынам дзейнічаць. Калі рэпрэсіі знову распачынаюцца, добра, абмяжоўваем, уводзім нейкія там абмежаванні ці санкцыі, такой веерны падыход. Але асноўная мэта гэта, канешне, калі гэты веерны падыход спрычыніцца да вызвалення соцен, а можа быць і збольшага ўсіх палітычных вязняў, то ён павінен быць зрэалізаваны. Другі момант гэта ці адмена санкцый нейкім чынам уратуе Беларусь ад праглынання Расіі. Сітуацыя тут значна больш цяжэйшая. Бо калі вызваленне палітычных вязняў залежыць збольшага выключна ад волі Лукашенка, то пытанне геапалітычных арыентацый, стратэгічнага выбару ўжо не з'яўляецца сферай улады суверэннай Лукашенка. Яна збольшага акрэслена і залежыць ад таго, якія рашэнні будуць прымаць у Маскве, і, канешне, Масква не дазволіць на такі разварот ці вяртанне да геапалітычнага балансу, які існаваў да 2020 году. Ужо такой магчымасці няма. Але калі хаця б на нейкі адрэзак, на нейкую прастору гэта дапаможа Беларусі узмоцніць свой суверэнітэт у дачыненні да Расіі, гэта таксама варта таго, каб такі працэс можна было б запусціць і можна было б рэалізаваць. Таксама мы не ведаем, ці ўвогуле адміністрацыя Трампа нешта гаворыць адносна Беларусі. Бо я думаю, што для США і таксама для Еўропы, хаця яна зараз выключана з гэтага працэсу, вельмі небяспечна, каб у Беларусі знаходзілася ядзернае ўзбраенне расійскае. І, магчыма, вось у гэтых пагадненнях, калі яны кажуць, я кажу пра адміністрацыю Трампа, пра нейкі пакет бяспекі, гарантый для Украіны, то адной з гарантыяў бяспекі для Украіны з'яўляецца тое, што Беларусь будзе дэмілітарызавана. То бок там не будзе ані расійскіх войскаў, ані расійскай ядзернай зброі. І не ведаю, ці хто-небудзь гэта Трампу даносіць у працэсе перамоў, то бок Расія павінна ажыццяўліць абсалютна цалкавіты вывад сваіх войскаў, сваіх проксі з Беларусі. Гэта адзіная і, на маю думку, вельмі важная умова для гарантыі бяспекі Украіны і ў большай ступені гарантыі бяспекі для Беларусі. І калі вось у гэтым ідэалогіі
дыялозе з адміністрацыяй Трампа нейкім чынам узнікае пытанне гарантыяў бяспекі для Лукашенка, яны павінны таксама тычыць не толькі таго, што Лукашенко будзе патрабаваць не ўмешвацца ў выбары ў Беларусі, але таксама гарантыя бяспекі ад уплыву Расіі, то такі працэс варты таго, каб ён быў зрэалізаваны. І можа быць узмоцніць усё ж такі Беларусі і суб'ектнасць беларускую ў працэсе, але яшчэ раз падкрэслю, на сённяшні дзень залежнасць настолькі вялікая, што ўласнай волі Лукашенка адарваць Беларусь ад Расіі ўжо не хапае. Гэта недастаткова, павінны быць нейкія знешнія гаранты, а гэтымі знешнімі гарантамі можа быць толькі ціск ЗША і знову там нейкія дамоўленасці, але ёсць таксама небяспека таго, што узамен за нейкія там мірныя дамоўленасці ЗША пагодзяцца зліць Беларусь. Вось мы ўвесь час кажам пра тое, што Трамп злівае Беларусь, але для нас можа быць небяспечна тое, што ў абмен за нейкія там дамоўленасці адміністрацыя Трампа можа пагадзіцца на тое, што Беларусь застаецца абсалютна ў сферы геапалітычных уплываў Расіі і ніякіх прэтэнзій да існуючай сітуацыі, ўсё гэта ўжо рэальнасць. Расійская прысутнасць у Беларусі, залежнасць Беларусі ад Расіі, гэта рэальнасць, і мы з гэтым пагаджаемся. Я думаю, што карта Беларусі так ці інакш будзе ляжаць на столе перамоваў, на стале перамоваў, яна будзе ўздымацца, і тут ізноўку для Лукашенка небяспечна быць па-за гэтымі перамовамі. Як небяспечна гэта для Украіны, вельмі небяспечна, так і для Беларусі гэта небяспечна, бо знову за нашымі плячыма будуць дамаўляцца пра лёс краіны. Канешне, мы не можам патрабаваць ад Трампа, вось, каб ён там змусіў Лукашенка сысці, гэтага, канешне ж, не адбудзецца. Тое ж самае, што патрабаваць ад Трампа змусіць Пуціна сысці. Ну, але, прынамсі, захаваць геапалітычную суб'ектнасць, абмежаваць уплывы расійскія ў Беларусі, я лічу, што гэта павінна быць у павесткі дня падчас перамовы. Я хотел бы, пакуль мы не пашлі далей і не закранули іншыя тэмы, звярнуцца до наших слухачоў і гледачоў с такой нагадалкай про неабходнасць подписываться на телеграм-канал спадара Павла Усова, каб быць заўсёды і аператыўна у тых падзеях, якія ён анансуе, якія аналізуе, якія опісвае ў сябе ў телеграм-канале. Ну а каб не пропусціць наши наступныя штотыднёвыя эфиры со спадаром Павлом, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, ну и безумоўно задавайте свои пытанні. Ну и яшчэ усе наши стрымы, усе наши эфиры, як и відэапрадукцыя наших партнёраў ёсць на стрымінгавай платформе Беларусь Tomorrow, якую можна глядзець, бяспечна глядзець, у тым ліку і праз спадарожнік. Спасылачка, як гэта зрабіць бяспечна, ёсць у нас у каментарах, таму калі ласка, заходзьце, подписывайтеся. Дарэчы, заўтра у нас у эфиры галоўны рэдактор Еврорады Павел Свярдоў і кіраўнік стрымінгавай платформы Алексей Дзікавіцкі адкажуць на ўсе запыты, закіды і пытанні датычна гэтай стрымінгавай платформы. Так што, калі ласка, сачыце за нашими анонсамі і зарыхтуйце свае пытаннічкі. Так вось, Павел, вы кажаце про тое, што вельмі важна ўсё ж таки дзеля бяспекі як і Украіны, так і рэгіёна, каб не было ядзернай зброі, каб адцягнуць Беларусь ад Москвы, каб не было тут вайсковага расійскай прысутнасці і гэтак далей. Але не далей, як сёння Совет Федерации России, ці як яно там называется правильно, ухваліў, зараз я погляжу, ухваліў, Совет Федерации ратыфікаваў дамову з Беларусю о гарантыях бяспекі, так званы вось гэты закон. Дарэчы, яго ўжо ухваліла і палата прадстаўнікоў.
И вось, я цитую. Договор предусматривает, что в соответствии с отдельными соглашениями между сторонами в целях предотвращения отражения актов агрессии в отношении Белоруссии на территории, я просто цитую Интерфакс российский, на территории республики могут создаваться военные и иные российские объекты, а также размещаться российские воинские формирования. Все, не только подписали, але и ратификовали. Что уже, якія дамоўленасці з Трампа, якія спадзяванні? Ну, давайте так, что калі гаворка вядзецца пра дэманстрацыю палітычнай волі ці нейкай канструкцыі новай сістэмы бяспекі, то гэтая дамоўленасць яны сёння ёсць, заўтра няма. Канешне, сыходзячы з, як я і казаў, што на сённяшні дзень залежнасць Беларусі эканамічная, стратэгічная, геапалітычная ад Расіі, яна фундаментальная. Па сутнасці, Беларусь пераўтварылася у саюзную рэспубліку, якія існавалі да распаду Савецкага Саюза. І гэтыя дамовы па гарантыях, яны вельмі небяспечныя, хаця некаторыя элементы яны ўжо функцыянавалі у так званых дамоўленасцяў паміж Расіяй і Беларусію па функцыянаванні рэгіянальнай групоўкі войскаў там з 2016 году, з 2018 году, згодна з якімі пры наяўнасці пагроз на тэрыторыі Беларусі маглі быць размешчаны расійскія аб'екты вайсковыя, там сфарміраваная вайсковая, задзейснена вайсковая інфраструктура беларуская, нават па гэтых дамоўленасцях Расія на працягу 10 год ажыццяўляла мадэрнізацыю беларускіх вайсковых аб'ектаў і інфраструктуру беларускую, перш за ўсё чыгуначную інфраструктуру для перамяшчэння расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі. Гэта яшчэ было да 20-го году, і да 22-го на гэта ніхто не звяртаў увагу, але гэта было. І памятаю яшчэ дыскусію з 2015 году на радыё Свабоды з Юрыем Дрыкахрустам, дзе мы там паспрачаліся, ці з'явіцца расійская база ў Беларусі там у 2016 годзе ці ў 2017 годзе. Я казаў, што з'явіцца, тады павінна была быць падпісаная дамоўленасць пра якраз такі фарміраванне расійскіх аб'ектах, і гаворка ішла пра тое, што ў Беларусі з'явіцца расійская вайсковая база, пагроза такая была, але яна не з'явілася. У кароткатэрміновай перспектыве, як вы бачыце, я гэтую спрэчку прайграў, але разумеючы, як будзе дзейнічаць Расія, ўсё ж такі увесь час казаў пра гэтыя пагрозы, і ў сённяшні час мы маем не толькі расійскую базу, мы расійскія ўзбраенні маем, і маем тое, што Беларусь з'яўляецца якраз такі вялікай вайсковай базай для Расіі. Таму эвалюцыя і фарміраванне гэтых уплываў рэальных, стратэгічных Расіі заўсёды адбывалася, і дзякуючы, канешне ж, Лукашенка. Ён адной нагой адштурхоўваўся, ці адной рукой адштурхоўваўся ад Расіі, а іншая рука яго грэбала да Расіі, каб проста вось, бо існаванне гэтага рэжыму, канешне ж, залежала ад падтрымкі Расіі. Вось такая сітуацыя абсурдная, пры якой нібы гарант суверэннасці краіны, незалежнасці зрабіў усё, каб Расія атрымала неабмежаваны доступ да Беларусі. З іншага боку, без арыентацыі на Расію рэжым Лукашенка б ужо даўно не існаваў. Яго б ужо не было, і Беларусь была б дэмакратычнай краінай. Вось гэта ўсе спадзяванні шмат якіх груп у Беларусі яшчэ да 20-го году на тое, што Расія прынясе у Беларусь дэмакратыю, апазіцыйных груп, перш за ўсё, канешне ж, таксама фарміравала ілюзіі адносна да Расіі, прыспешала вось такую гібридную акупацыю, з якой мы сутыкнуліся. Зараз проста адбываецца афармленне таго, ужо практычнае, рамачнае афармленне таго, што Расія рэалізавала на працягу 30, амаль больш чым 30 год, то бок сваёй уласнай дамінацыі у Беларусі, і Беларусь стала адной з першых ахвяраў гэтай гібриднай вайны. Пры гэтым збольшага
на жаль, з вялікімі чаканнямі адносна палітычнай падтрымкі для дэмакратычных перамен у Беларусі. Вось такая шматузроўневая маніпуляцыя, якая ўрэшце рэшт, на жаль, прывяла да таго, што мы сутыкнуліся з працэсам дэмантажу беларускай незалежнасці. Калі ўсё ж таки вярнуцца да тэмы санкцый і магчыма іх нейкай спробы, я не ведаю, там замарозіць ці калі не зняць з боку ЗША, але мы бачым, у які клінч зараз уступілі адносіны ЗША і Еўрасаюза. І нават калі там ЗША пойдзе вось па гэтым шляху дамоўленасці з рэжымам, то Еўрасаюз альбо са меркавання сваіх там і бяспекі, там і палітыкі, ўсяго іншага, а можа быць нават з меркаванняў, ведаеце, по прынцыпу назло там бацьку вушы адмарожу, там каб зрабіць насуперак Трампу, не пойдзе, не падтрымае гэтую ініцыятыву, і што па выніку атрымаецца? Ну, будзе далейшая канфронтацыя. Для Лукашенко важна, канешне ж, ён Беларусь калі мы кажам о калійных угнаеннях ці пра нейкія іншыя тавары, то і так ужо зараз па статыстыцы той же беларускай чыгункі усе тавары, амаль больш за 70% беларускія ідуць праз расійскія порты. І угнаенні беларускалія таксама ідуць. То бок, калі тут гаворка будзе весціся пра тое, што ЗША пачне купляць беларускія угнаенні, но то неважна, з якіх там портаў гэта будзе адбывацца. Тут яшчэ таксама трэба ўзгадаць Канаду, якая можа падтрымаць якраз такі еўрапейскія санкцыі, бо і Канада уводзіла свае санкцыі ў дачыненні да Беларусі. Ну, гэтая канфронтацыя збольшага небяспечна агульна для Захаду, як мы бачым зараз. Гэта прывядзе да распаду вось гэтай сістэмы еўраатлантыцкай, сістэмы бяспекі. Канешне, Злучаныя Штаты могуць націскаць на асобныя краіны еўрапейскага звязу, у тым ліку і на Літву, каб яна дала магчымасць выкарыстоўваць беларускаму боку свае порты, бо Літва і так, незалежна ад таго, якія маштабныя ці немаштабныя санкцыі уводзіць еўразвяз, можа іх узмацняць і ўзмацняе ў аднабаковым парадку. І ў аднабаковым парадку можа адмовіцца ад гэтых санкцый, тое ж самае, што робіць Венгрыя, так? Таму тут ужо будзе шмат што залежыць ад волі адміністрацыі ЗША і волі ціску. І на Літву яны могуць, калі мы кажам пра транзіт, націснуць вельмі моцна. Другі момант. Для Лукашенка нават прыярытэтам з'яўляецца не сам факт адмены санкцый і эканамічнага прыбытку ад адмены гэтых санкцый, але прэстыж. Бо гэта азначае, што ён перамог. Так? Вось гэтай псіхалагічнай, знову, гэта па-за кантэкстам гуманітарнага пытання. Для мяне ўсё роўна, як будзе сябе лічыць там Лукашенко, перамог ён ці не перамог. Канешне, гэта будзе кепска для ўсёй апазіцыі, яна страціць цалкам сваю суб'ектнасць. Але важна, што ён праз гэта дасць магчымасць людзям выйсці з вязніцаў. Гэта самае важнае. Але па-за гэтым гуманітарным пытаннем, канешне, для Лукашенка важна маральная перавага. Ён будзе дэманстраваць тое, што, нягледзячы на санкцыі, на ціск, ён перамог, што ён утрымаўся пры ўладзе, ён пераабраўся, пераназначыўся, што ўся гэтая маральная палітычная кансалідацыя беларускага грамадства выйшла ў паветра, што па выніках праз 5 год на сённяшні дзень, як дэмакратычная апазіцыйная супольнасць, мы нічога не маем. То бок, мы апынуліся фактычна там, дзе мы былі перад 2020 годам. Як Беларусь, як беларусы, хаця вы збольшага страцілі незалежнасць, страцілі нейкую культурную платформу, палітычную аўтаномію, і яшчэ Беларусь спрычынілася да агрэсіі супраць Украіны. Але ў палітычным кантэксце, давайце прызнаем наўпрост, мы апынуліся там, дзе мы былі ў 2020 годзе, да 2020 года.
І для Лукашенка гэта вельмі важна ў ідэалагічным кантэксце даказаць, што альтэрнатывы па сутнасці рэальнай палітычнай ніякай няма. Можаце вы там гуляць у сваіх прэзідэнтаў электаў, гэта ўжо ні на што не ўплывае. Захад сам сябе падмануў, сам патрапіў у пастку з санкцыямі, кінуў Беларусь у пашчу льву. Ну і па выніках ні Захад нічога не мае, ні Беларусі як грамадства, а маюць глобальную вайну, лічыце, і пераможцу Лукашенка. І вось гэтая маральная перавага, дэманстрацыя сваёй сілы для Лукашенка і прызнанне гэтай сілы праз амерыканцамі, а гэта прызнанне, вось ужо сам гэты працэс перамоваў, гэта нішто іншае як прызнанне, для Лукашенка мае большае значэнне, чым усе гэтыя санкцыі разам узяты. Факт ягонага прызнання. І факт таго, што мы, як дэмакратычная супольнасць, апынуліся там, дзе мы былі да 2020 году, яшчэ больш у горшых умовах. Калі ўсё ж таки тут можа быть трошку з гісторыяй звязанае будзе пытанне, калі мы вот так глядзім, ну все, вот глядзіце, 4 гады прайшло, мы нічога не дамагліся, по выніку там усё страцілі, там прайгралі і гэтак далей. Ведаеце, я тут буквально там пару тыдняў таму ну там прысутнічаў на размове з сённяшнім міністрам замежных справаў Польшчы Радыкам Сікорскім. А вось буквально днямі быў на лекцыі ў Варшаве даўняга літоўскага дысідэнта, паэта, выкладчыка Ельскага універсітэта Томаса Венцловы. І адзін і другі расказваў такую частку са сваёй жыццёвай гісторыі, як яны былі эмігрантамі. Гэта змаганне Польшчы за сваю незалежнасць, калі і Радак Сікорскі вымушаны быў з'ехаць у эміграцыю, ну і шматгадовая, яшчэ значна больш па часе эміграцыя Томаса Венцлова яшчэ з Савецкага Саюза, ну і пасля. І яны казалі, ну не ўсё ж не робіцца адначасова. Гэта вялікая дарога, гэта марафон, і нельга разлічваць на тое, што вось сёння выйшлі і адным махам такія рэжымы завалілі. То можа і нам не трэба тут рабіць вялікую трагедыю з гэтага? Ну, тут як паглядзець, бо калі мы разважаем з доўгатэрміновай перспектыве, там змаганне і заняпад гэтай сістэмы ў далёкай перспектыве, то, канешне, мы можам пачакаць яшчэ там 10-15 год, а людзі, якія ў вязніцах, не пачакаюць. Ну, мы павінны сыходзіць з прыярытэтаў, так? Другі момант, абсалютна згодны з тым, што усе сістэмы падаюць, дэмакратычныя, недэмакратычныя, перажываюць крызісы і развальваюцца, і Лукашенко не вечны, і Путін не вечны, безумоўна. Наступіць калапс, наступіць крызіс і наступіць упадак. Але дзе будзе ў гэты час Еўропа, ці будзе яна яшчэ кансалідаваная, дзе будзе ў гэты час нашы палітычныя контрэліты, дзе мы будзем з вами і хто прыйдзе на змену існуючай сістэме. Бо Савецкі Саюз, Расія і Беларусь у кантэксце СССР перажылі ўжо ўпадак. І мы, як грамадства палітычнае, павінны былі б скарыстацца з гэтага ўпадку і пабудаваць дэмакратычную краіну. Як гэта зрабілі і літоўцы ў пэўнай ступені, і палякі, і чэхі, і славакі. Яны скарысталіся з магчымасцю. А мы, як палітычная супольнасць, не тое, што не скарысталіся, мы адмовіліся ад гэтага шансу гістарычнага, прагаласаваўшы за Лукашенка, стварыўшы прэзідэнцкую сістэму ўлады, прагаласаваўшы на рэферэндуме 95-го году, згадзіўшыся з канстытуцыйным пераваротам 96-го году. Мы страцілі магчымасць, не тое, што там сістэма абвалілася. У 91-м годзе сістэма абвалілася. І большасць постсавецкіх краінаў стала аўтарытарнымі, бо і грамадствы былі аўтарытарнымі. І калі я кажу, што мы апынуліся у сітуацыі перад 2020 годам, гэта не толькі у кантэксце палітычных інстытутаў, палітычных структур, але таксама у кантэксце палітычнай культуры. Частка дэмакратычнай супольнасці, якая фарміравалася пасля 2020 году,
но яна па культуры не стала дэмакратычнай. Это першы момант. Ну, другі момант, канешне, мы не можам параўноўваць там Савецкі Саюз з сённяшняй Расіяй. Функцыянуюць іншыя механізмы эканамічныя. І ў эканамічным аспекце гэтыя рэжымы, рэжым Лукашенка і рэжым Пуціна, яны больш устойлівыя. Бо ёсць элементы рынку, які забяспечвае дэфіцыт, які быў, напрыклад, ці неэфектыўнасць планавай гаспадаркі і дзяржаўнага кіравання. І такія рэжымы ў гібрыдным стане могуць існаваць значна больш, тым больш, калі будуць уключаны нейкія механізмы легітымізацыі такой аўтарытарнай улады, якая будзе перадавацца ад аднаго аўтарытарнага кіраўніка да іншага аўтарытарнага кіраўніка. Ну, канешне, ёсць і больш пазітыўныя элементы, бо калі адбывалася трансфармацыя ў 91 годзе, мы не мелі побач з сабой Еўрапейскага Саюза. Увесь час, я таксама тут у гэтым кантэксце спрачаюся, ёсць некаторыя прадстаўнікі апазіцыі, якія кажуць, што рэзкае адарванне ад Расіі нават пасля пераменаў спрычыніцца да глыбокага крызісу, і мы вернемся ў 90-е гады. Мы не вернемся ў 90-е гады з прычыны таго, што ў 90-х годах мы межавалі з былымі краінамі сацыялістычнага лагеру, у якіх сітуацыя эканамічная нават была значна горш, чым у Беларусі ці ў Савецкім Саюзе. У той жа Польшчы сітуацыя ў 90-е гады была значна горшая, чым у Беларусі. Я памятаю, колькі палякаў ездзіла ў Беларусь купляць тут розныя тавары, потым, канешне, беларусы туды ездзілі, бо быў велізарны дэфіцыт. Але зараз мы маем еўрапейскі звяз. З двух бакоў з намі мяжуе еўрапейскі звяз, Літва і Польшча. Гэта велізарная платформа магчымасці, гэта велізарны шанец. Як толькі рэжым зменіцца, мы адразу пачнем вельмі хутка інтэгравацца ў эканамічныя зносіны з еўрапейскім звязам. Нават у межах умовы аб асацыяцыі гэта магло б спрычыніцца. Безвізавыя рэжымы і гэтак далей. То бок крызісу, канешне, глобальнага у Беларусі не атрымаецца такога глыбокага, які проста ўсё знішчыць да ўзроўню 90-го году. Так, адарванне ад Расіі, магчыма, будзе цяжкім, бо зараз 90% гаспадаркі працуе на Расію, на жаль. Ну, але ў савецкія часы таксама так гэта было, але мы маем сярэдні клас, мы маем прадпрымальнікаў, якія таксама звязаныя з рынкамі замежнымі еўрапейскімі зараз у меншай ступені. Ну і, канешне, глобальная гаспадарка на гэта ўсё будзе ўплываць. З аднаго боку, безумоўна, Беларусь будзе мець большыя перспектывы пасля развалу вось гэтай сістэмы аўтарытарнай расійска-беларускай, чым у 90-м годзе. Але з іншага боку, мы павінны мець рэальную палітычную альтэрнатыву, якая не скарумпаваная, якая адказная, якая нацыянальна арыентаваная. Ці мы маем гэтую эліту сёння? Як кансалідаваную адзіную нацыянальную сілу, нацыянальны фронт, мы такой альтэрнатывы палітычнай не маем. То бок у момант вось гэтага пераключэння, скажам, упадку сістэмы палітычнай у Беларусі, хто перахопіць уладу, хто возьмець уладу ў свае рукі. І тое, што я назіраю, напрыклад, той жа каардынацыйнай радзе, там па пытаннях Машэнскага уводзіць санкцыі супраць яго, не уводзіць, якія доказы, што гэта гаманец Лукашенка, няма ніякіх доказаў. Не сам факт, што супраць яго не ўводзяцца санкцыі, а факт таго, што ён можа ўплываць, і мы гэтага не ведаем, на палітычныя структуры апазіцыйныя, карумпаваць іх. І гэта азначае, што калі гэта ёсць, а мы, і вы, як журналісты, павінны гэтае пытанне даследаваць, наколькі Машэнскі лабуе свае інтарэсы праз пэўныя дэмакратычныя сілы. Калі факт гэты ёсць, і калі гэта будзе даказана, то гэта яшчэ раз будзе сведчыць пра тое, што уладу ў Беларусі перахопяць алігархі. Яны проста яе перахопяць і купяць гэтую Беларусь. І не проста, гэта ж не беларускія нацыянальныя алігархі.
У нас няма нацыянальнай алігархіі. Гэта будуць прарасійскія алігархі, якія вельмі хутка прыйдуць квазі такія лібералы, якія як Лебедька, якія кажа, якая розніца, каму прадаваць прадпрыемствы Расіі ці на захад. Давайте іх прададзім на Расіі. То фактычна Расія, расійскія алігархі скупяць усё ў Беларусі. І Беларусь нікуды не пойдзе, яна не павернецца ў еўрапейскі звяз. Бо проста яна не толькі купіць і будзе кантраляваць гаспадарку, але будзе кантраляваць палітыкаў. Бо толькі палітыкі могуць дазволіць прыняць рашэнне, па выніку якіх беларускія прадпрыемствы, такія як Беларуськалі, ці Нафтан, ці Азот, будуць прададзеныя Расіі. А каб такія палітыкі прыйшлі, проста трэба такіх палітыкаў ствараць. Іх можна купіць, можна шантажаваць. І, на жаль, вось гэта самае небяспечнае. Это самае небяспечнае, што тыя людзі, якія сёння пазіцыянуюць сябе як там дэмакраты, якія змагаюцца з Лукашэнкамі, проста могуць быць інструментам алігархічных уплываў, зноwu ж такі расійскіх алігархічных уплываў у Беларусі. Гэта самае небяспечнае. Бо проста мы не пабудуем тады рэальнай незалежнасці і рэальнай дэмакраты ў Беларусі. Бо нават колькі з гэтым змагалася Літва з расійскімі ўплывамі, і Латвія сколькі змагалася, і зараз нават змагаецца. І для Беларусі гэта вельмі небяспечна. Бо рынкавыя інструменты дапамагаюць маніпуляваць, скажем, прасторай, схоўваць гэтыя рэальныя інтарэсы праз офшоры, чаго не было там у 90-е гады. Таму, вось, калі мы кажам пра заданні, мне падаецца вельмі важна вывучаць зараз, наколькі вось гэтыя бізнес-групы лукашэнкаўскія ці прарасійскія могуць мець уплыў на беларускую апазіцыю, а яны могуць мець уплыў. Я, дарэчы, яшчэ раз нагадаю пра тэлеграм-канал спадара Паўла Усава. Тым, каму цікава сачыць за меркаваннямі, за аналітыкай спадара Усава, калі ласка, подписывайтеся. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарада, каб не пропусціць наши штотыднёвыя сустрэчы і абмеркаванні ў прамым эфіры. Хто раптам пропусціць, то, калі ласка, ёсць наша стрымінгавая платформа Беларусь Tomorrow. Заходзьце, усе наши стрымы і відеопрадукцыя наших коллег ёсць там. Я вот не здарма зараз яшчэ раз узгадаў пра тэлеграм-канал Паўла Усава, таму што мне хацелася б у працяг тэмы, таму што тут у нас скардзяцца наши гледачы, што нешта сёння слаба насыпае офісу і кабінету спадар Усаў у эфіры. Дык вось, каб яго падштурхнуць да больш шырокіх жэстаў насыпання, я працытую яго допіс наконт санкцыйнай палітыкі і заклікаў да ўзмацнення санкцый, якія гучаць, як піша спадар Усаў, з боку АПК, ОСТ і КР. Можа час палітыкам узяць на сябе адказнасць за словы і дзеянні, за прызывы і за наступствы санкцыйнай палітыкі, якія датычаць усёй Беларусі, якая будзе ўплываць на яе лёсы наступныя гады. Тут магчыма, калі б палітыкі не падманывалі і не асляплялі сябе заявамі пра санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, то, магчыма, пабачылі б разбуральны эфект сваёй дзейнасці для краіны і, магчыма, шукалі б іншыя падыходы і механізмы ўздзеяння рэальна на рэжым Лукашэнкі. А вам бачацца гэтыя сапраўды магчымыя і рэальныя рычагі ўздзеяння? Тут, Дмитрий, два моманты. Перш за ўсё, я не ставлю ніякай сябе задачы там камусьці насыпаць. Это не з'яўляецца мэтай маёй прафесійнай дзейнасці. Я просто скіроўваю увагу на тое, якія крокі могуць быць небяспечныя для нацыянальных інтарэсаў краіны у кароткатэрміновы перыяд і ў далёкатэрміновы перыяд. І якраз такі гэтых наступстваў негатыўных значна больш, чым магло быць. Другі момант, вы ўзялі там канец майго тэкста, бо я казаў пра тое, што небяспечна падмяняць паняцці, бо ўвесь час, калі ўводзяцца новыя пакеты санкцый,
палітычныя дзеячы апазіцыйныя кажуць, што гэта новыя пакеты санкцый супраць рэжыму Лукашенка. То бок яны падмяняюць, намагаюцца зняць сябе адказнасць тым, што нібы ўсе гэтыя санкцыі для добра беларусаў, яны не ўводзяцца супраць Беларусі, яны ўводзяцца супраць рэжыма Лукашенка. То бок санкцыі супраць банкаў беларускіх, Беларусьбанка гэта санкцыі супраць рэжыма. Санкцыі супраць Беларусь-Калія гэта санкцыі супраць рэжыма. Там абмежаванне візавае гэта санкцыі супраць рэжыма, не ў дачыненні да там прадстаўнікоў рэжыма, а агульна. Абмежаванне на ўезд у краіны Балтыі там на ўласным транспарце гэта санкцыі супраць рэжыма, но гэта ж неправда. На сённяшні момант так любыя санкцыі супраць рэжыма, калі гэта не персанальныя санкцыі, калі гэтыя санкцыі не датычаць атачэння Лукашенка і бізнес-атачэння Лукашенка, сектаральныя санкцыі, якія не датычаць вайсковага комплексу, гэта санкцыі супраць Беларусі. Навошта гуляць гэтымі паняццямі? Казаць пра санкцыі супраць рэжыма, калі санкцыі ўводзяцца супраць Беларусі. І нават калі пачытаць преамбулу ці тлумачэнне документаў Еўрапейскага звязу, якія вводзяць гэтыя санкцыі, там написано «Sanctions against Belarus». Не супраць рэжыма Лукашенка, не супраць Лукашенка. Нават еўрапейцы наўпрост пішуць, што гэтыя санкцыі супраць Беларусь. І навошта палітыкам АПК, там, КР пафасна заяўляць, што гэта толькі санкцыі супраць рэжыма Лукашенка. Но гэта неправда. І мой тэкст, які вы працытавалі, ён якраз такі кажа пра тое, што не трэба не падманваць беларусаў, не падманваць сябе. Гэта санкцыі супраць Беларусі. Так, мы нясем адказнасць за гэта, за вайну, за тое, што адбываецца. Так, размежаваць, скажем, дзе інтарэсы рэжыма палітычнага улады, дзе інтарэсы беларускай нацыі, вельмі цяжка. Бо так, хацім мы ці не хацім, гаспадарка беларуская, яна утрымлівае, яна працуе на сістэму. Бо бюджэт, які мы напаўняем сваімі падаткамі, гандлёвымі адносінамі, ён ідзе як на настаўнікаў і на медыцыну, так ідзе і на падтрымку карніцкіх органаў. АМАПа, ГУБАЗіка, КДБ, Службу бяспекі рэжыма Лукашенка. Нельга правесці вось гэтую лінію. Ну, канешне, можна сказаць, вось ёсць тыя інтарэсы, знайсці канкрэтныя інтарэсы эканамічныя рэжыма і біць па іх, толькі па іх. Но гэта ж не робіцца, уводзяцца маштабныя санкцыі. І навошта тады казаць, што гэта санкцыі супраць рэжыму? Не, гэта санкцыі супраць Беларусі. І ад гэтых санкцый будуць цярпець, не будзе цярпець Лукашенка, бо ён заўсёды будзе жыць вельмі добра. І летаць у Арабскія Эміраты. І катацца на байках і ездзіць па сваіх 7 рэзідэнцыях. Цярпець большага будуць беларусы. І гэта трэба ясна казаць. І не трэба хавацца, што мы такія, мы толькі вось супраць рэжыма змагаемся. І калі мы кажам пра нейкае размежаванне, так, трэба ясна даваць, прызнаць, што так, ну, мы за санкцыі супраць Беларусі, атрымоўваецца. Ну, а не спрабаваць нейкім чынам маніпуляваць, што беларусы ад гэтага не пацерпяць. Пацерпяць ужо зараз маюць сур'ёзныя праблемы. Беларусы, перш за ўсё. А як размежаваць, яшчэ раз падкрэслю, ну, перш за ўсё, канешне, персанальныя санкцыі, санкцыі супраць бізнес-інтарэсаў, якія звязаныя з Лукашенкам. Вось, ну, біце па іх, шукайце гэтыя рахункі, абмяжоўвайце іх эканамічныя ўплывы. Значна прасцей і лягчэй увесці санкцыі супраць краіны, чым шукаць канкрэтныя бізнес-інтарэсы тых ці іншых палітычных і алігархічных колаў у Беларусі. Таму вось гэта збольшага такое палітычнае акрэсленне. Не трэба хавацца за пафаснымі прыгожымі словамі, што мы толькі там санкцыянуем рэжым Лукашенка. Калі б толькі санкцыі былі супраць рэжыма Лукашенка, то 90% беларускай гаспадаркі зараз бы не працавала на расійскі рынок. Так якія ж гэта санкцыі супраць рэжыма Лукашенка? Нават Аляхновіч, аналітык Ціхановскай па эканамічных пытаннях, вымушаны быў прызнаць, што, на жаль, санкцыі прывялі да таго, што зараз уся гаспадарка, імпарт ідзе ў Расію.
Так скажите, калі ласка, дзе санкцыі тады, дзе эфект ваших эканамічных санкцый супраць рэжыма Лукашенко, калі ўся гаспадарка беларуская, экспорт, імпорт залежны зараз ад России. І калі гэта санкцыі супраць Беларусі, гэта прывяло да такой катастрафічнай сітуацыі з нашай гаспадаркай залежнасці, ну тады нехта павінен несці палітычную адказнасць, прызнаць, што гэты падыход быў дэструктыўны для Беларусі. А я сумняюся, што нехта прызнае. Будуць казаць, што гэта рэжым Лукашенко вінаваты, што зараз Беларусь у абдымках Расіі. Ну так і кажуць, і з аднаго боку таксама правильно, бо ад самага пачатку ён туды не аспрэчваем, так што асноўным рухавіком і інструментам знішчэння беларускай незалежнасці ёсць Лукашенко, але не трэба яму дапамагаць, заганяючы таксама маштабнымі санкцыямі, абмежаваннямі Беларусь у Расіі. То тады трэба проста сесці, прааналізаваць сітуацыю, дзе адчыніць прастору для таго, каб беларускі бізнес, каб беларускія прадпрыемствы былі звязаны больш інстытуцыянальна з Еўропай, а не з Расіяй. Ну, трэба сур'ёзны дзяржаўны адказ, дзяржаўны падыход да нашай сітуацыі. Ну, просто так, як павінны думаць дзяржаўнікі, сыходзячы з нацыянальных дзяржаўных інтарэсаў. Вось пра што я кажу. А не ўсё пад адну гребёнку, што гэта супраць рэжыму Лукашенко. Спадар Павел, на жаль, не так шмат часу, ды і ось вы ўсё ж таки троху как бы спяшаецеся. Я хацеў бы одну тэму закрануць. Рэжым рэжымам, санкцыі, дакладней тыя рэпрэсіі, якія ён ужывае супраць беларусаў і ў Беларусі, і імкнецца дастаць тых, хто знаходіцца за мяжой з аднаго боку. З другого боку і Расія дапамагае як эканамічна, так і как бы рэпрэсіўна. З трэцяга боку вось гэтыя как бы зараз спробы дапамагчы з, я не ведаю, там з легальнасцю з боку Вашынгтона і гэтак далей. Але з іншага боку я гляджу, што у нас у дэмакратычнай супольнасці унутры, чым далей, тым больш узнікае гэтых супярэчнасцяў, разборак, нападак адзін на аднаго, спробы угрызці адзін на аднаго. Часам нават нейкія трэшовыя варыянты ўзнікаюць, як гэтая некая спрэчка завочная паміж Шарэндай Панасюк і Зянонам Станіславовичам Пазняком. Плюс там нейкія словы выказвання ў бок Пазняка з боку там асобных вядоўцаў і таксама нейкіх там людзей. Мы просто у такі час прыйшлі, калі ну вот гэта заканамерны працэс развіцця, што мы зараз у такой стадыі, дзе тут нам трэба паміж сабой такія спрэчкі, разборкі устроіць. Ну, наконт, скажем, таго пытання, што вы ўзгадалі першым, сітуацыі такой пікіроўкі, ну, я лічу, што гэта трэба пакінуць увогуле і даць гэтаму астыць і просто не мусировать гэтае пытанне, бо яно канфлікт вакол гэтага ці там нейкія там абвінавачванні, яны абсалютна не да месца. Важна, што Паліна выйшла, якую ролю у гэтым згуляў Зянон Станіславович, магчыма вялікую, а магчыма і малую, мы ніколі не даведаемся. Вот я лічу, што агульны уплыў усіх беларусаў, якія намагаліся не толькі Паліну выцягнуць, у тым ліку Зянон Станіславович, а і іншых людзей, і прызывы да Лукашенка маглі згуляць сваю ролю, нават псіхалагічную. Мы разумеем, што, як я ўжо казаў, вось гэтае збліжэнне палітычнае, перш за ўсё, адміністрацыі Трампа з Лукашенка для яго значыць значна больш, чым нават там адмена санкцый. І я не лічу, што словы Зянона Станіславовича не маглі паўплываць у некаторай ступені псіхалагічна на нейкія рашэнні. Мы не ведаем гэтага. Як і агульна, увесь час мы ведаем, што і жоўтыя слівы гэтыя сочаць за дыскусіямі, цытуюць і мяне, і вас, і іншых. Гэта азначае, што прапаганда і атачэнне Лукашенка гэта ўсё адсочвае і нейкую інфармацыю яму даносіць. І той факт, што двойчы Зянон Станіславович
попрасіў Лукашенко адпусціць палітычных зняволеных, спыніць рэпрэсіі, што выгадна таксама для самога Лукашенко, маглі паўплываць. У якой ступені, яшчэ раз скажу, мы не даведаемся, пакуль не будуць там, напрыклад, адкрыты архівы ці не будуць нейкія стэнаграмы. Бо вельмі часта на пэўныя рашэнні нават у межах карыбскага крызісу ў 61 годзе згулялі людзі, якія публічна былі не былі у публічнай прасторы, а проста праз нейкія прашэнні, праз нейкія лісты маглі паўплываць на сур'ёзнае рашэнне. А Зенон Станіславович не просты чалавек, ён нават для Лукашенко не просты чалавек. І думаю, што не трэба было пераходзіць на нейкі эмацыйны ўзровень і проста пакінуць гэта ў спакой. А што тычыцца нецэнзурных выразаў пра аднаго вядучага, якога вы ўзгадалі, то гэта ўжо пытанне палітычнай культуры, не толькі палітычнай культуры, пытанне этасу журналісцкага. Я лічу, што такім людзям проста не месца ў журналістыцы. Это можна дазволіць сабе там у двары недзе паплявузгаць. Але такая культура палітычная, яна небяспечна. І калі мы жадаем пабудаваць сапраўды новую Беларусь, то, па-першае, трэба, і гэта мой прызыў для ўсіх журналістаў, не пераўтварацца ў азаронка, а гэта азароншчына, ўсё тое, што мы пачулі, і нават жоўтыя слівы гэта працытавалі. Як у палітыцы, так і ў журналістыцы павінен быць этас. Падабаецца табе нейкі дзеяч палітычны, не падабаецца. Ты павінен трымацца пэўнай этыкі, трымацца пэўных рамак. Не дазваляць сябе несці тое і казаць тое, што было вось сказана. І абражаць людзей непасрэдна там, і не тое, што там абражаць, а выказвацца так, як гэта выказвалася. Калі нехта лічыць, што пазняк дазваляе сабе казаць, выказваць нешта больш такое крытычна, то будьце лепшымі ад яго. Не пераўтварайцеся ні ў Лукашенка, ні ў Азаронка. Таму, калі, яшчэ раз падкрэслю, мы ставім мэтай пабудаваць новую Беларусь, то гэтая новая Беларусь павінна пачынацца ўжо зараз. З уласнага мыслення, з уласнай рыторыкі, з уласных выказванняў. Калі мы кажам пра культуру палітычную, то наша беларуская культура, яна не беларуская, яна засмечана страшна гэтай расейскай, не толькі вось гэтай расейскай мовы, а расейскай нецэнзуршчыны. Мы ўжываем нон-стоп і ў адносінах паміж сабой, і нават на шырокіх экранах вось гэтую расейскую вульгарную культуру. І праз гэтую расійскую вульгарную культуру мы просто прывязваемся да Расіі. Трэба змяняць ментальнасць, мысленне і спосаб выказвання сваіх думак. А пакуль што збольшага журналістыка беларуская, новая журналістыка беларуская, яна ідзе ў рэчышчы расійскай культуры, расійскай мовы і расійскай субкультуры. Гэта значна больш небяспечна. А калі збольшага культура здамінавана расійскай экспансіяй, расійскімі ўплывамі, то новай Беларусі мы не пабудуем. Таму яшчэ раз прызываю трымацца журналісцкага кодексу этыкі, мець свой этас і змяняць сябе, і змяняць атачэнне і прастору. Дзякуй вялікі. А пра тое, чаго нам лепей трымацца, я запрашаю усіх наших гледачоў і слухачоў, якія жывуць у Вене альбо Браціславе, ці ў іх ваколіцах, завітаць на нашу сустрэчу, дзе мы будзем прэзентаваць беларускую нацыянальную ідэю, вось гэтую кнігу, і ўвогуле гаварыць пра нас, пра беларусаў, пра наша бачанне, пра нашу будучыню на сустрэчах 1 сакавіка ў Вене, 2 сакавіка ў Браціславе.
Станіславе, калі ласка, далучайцеся, буду рады вас усіх бачыць. Ну а са спадаром Усавым мы развітваемся, нагадваючы адначасова пра тэлеграм-канал спадара Паўла, на які варта падпісацца, YouTube канал Еўрарадыо, пра які ніколі не варта забывацца. Ну і новае у наших, вось так сказать, рэкламных прамовах, гэта стрымінгавая платформа Беларусь Tomorrow. Далучайцеся, глядзіце, слухайце, подписывайтеся. Жыве Беларусь.